Вітаем вас, дарагія сябры, на канале Беларусь, падарожжа, гісторыя, архітэктура. Сёння мы раскажам пра унікальную архітэктуру Міхаліша. А ці ведаеце вы, чаму местачкоўцы ў Міхалішах так баяліся вясковых могіл? Справа ў тым, што ажно да другой паловы 19 стагоддзя вяскоўцы пакутавалі на вупыроў. У беларускіх павер'ях вупырамі станавіліся нябожчыкі няправільнай смерці, самагубцы, п'яніцы, вялікія грэшнікі вядзьмарскіх спраў. Лічыцца, што святая зямля не прымае іх. І як толькі надыходзіць змрок, гэтыя пачвары паўстаюць з трунаў і ідуць па свае ахвяры, часцей да ворагаў, але могуць зазірнуць і да роду. Кладуцца зверху на чалавека, які спіць, і даўгім языком смокчуць кроў з сэрца. Забіць вупыра даволі складана, але магчыма. Трэба раскапаць труну з нябожчыкам, адсячы яму галаву і пакласці ў ногі. Сэрца прабіць асінавым калом. А чаму асінам? Напішыце ў каментарах, калі ведаеце адказ на гэтае пытанне. Справа ў тым, што на асіне павесіўся Юда. Таму лічыцца, што дрэва гэта паганае і з дапамогай яго можна пазбавіцца ад нячысціку. А ў Міхалішках, каб ахоўваць могілкі ад мертвякоў, у 1857 годзе была збудаваная капліца, што паўтарае архітэктурныя рысы касцёла, пра які неўзабаве і пойдзе аповед. Глядзіце відэа да канца, каб не прапусціць самае цікавае. Невялічкае мястэчка Міхалішкі раскінулася паабапал ракі Вілея яшчэ ў першай палове 16 стагоддзя. Таму ўжо на пачатку 17 стагоддзя тут быў заснаваны манастыр і касцёл Аўгусцінаў, як помнік сармацкага барока на Беларусі, якое з'яўляецца адгалінаваннем позняга барока 17-18 стагоддзя. Крайні кансерватызм стылю адбіўся на вонкавым дэкоры архітэктуры, зрабіўшы яе строгай і стрыманай. Такім чынам, храмы, дзеля абароны жыхароў княства ад нападу Масковіі, больш нагадвалі крэпасці, як, напрыклад, фарны касцёл у Наваградкі. Калі больш дакладна, тутэйшы манастыр з'явіўся ў 1622 годзе, а будынак касцёла святога Міхала Арханёла праз 30 гадоў, у 1653 годзе. Ён быў пабудаваны паводле праекта бельгійскага архітэктара Крыштафа Пенса. І ўсё гэта дзякуючы манахам-аўгусцінцам. Іх ордэн узнік яшчэ ў 13 стагоддзі, а за выснову ўзяў пастулат Аўрэлія Аўгусціна 430 года. Па Еўропе і пазней на тэрыторыі Рэчы Паспалітай манаскі жабарацкі ордэн займаўся асветніцкай дзейнасцю, але ў 16 стагоддзі прыйшоў заняпад у Еўропе, дзякуючы Марціну Лютэру, манаху Аўгусціну, які паклаў пачатак пратэстантызму і раскалоў рэлігійнае грамадства. На тэрыторыі ВКЛ ордэн праіснаваў значна даўжэй, дзякуючы больш мірнаму менталітэту і кіруючай уладзе, што, зразумела, складалася з каталіцкай шляхты. Па сваёй архітэктуры дзвюхвежавы аднанефны касцёл у Міхалішах вельмі нагадвае засерскі храм. У абодвух храмах асаблівай увагі вартая ўваходная група, бо замест звыклых ворных дзвярэй мы можам назіраць аскетычны барбакан, падобны да крапасных муроў, што выконваў ахоўную функцыю падчас ваенных канфліктаў паміж ВКЛ і Масковіяй. На жаль, з 1832 года манастыр Аўгусцінаў, як і большая частка каталіцкіх храмаў, быў закрыты расейскімі ўладамі за ўдзел у вызваленчым паўстанні. Цягам акупацыі большасць манастырскіх пабудоў былі знішчаны або разабраны на цэглу, што выклікала моцную незадаволенасць з боку насельніцтва. Але не турбуйцеся, каталіцкія вернікі аднавілі святыню з прыходам незалежнасці. І вы можаце самі спраўдзіць гэта. Ці спадабалася вам гэтае відэа? Падпісвайцеся на канал, каб не прапусціць новае падарожжа па цудоўнай Беларусі. Да новых сустрэч!